Добрый дзень, Усіслаў. Арт-сядзіба запрашае да ўдзелу ў праекце «Сучаснае слова». Гэты праект накіраваны на папулярызацыю чытання сучаснай беларускай літаратуры. Вялікая ўвага надаецца менавіта сучасным літаратарам. Мы плануем запусціць конкурс-чэлендж у соцсетках, каб людзі натхнялі чытаць сучасныя творы іншых. Для ўдзелу ў чэленджа патрэбна напісаць пост з хэштэгам «Чытай сучаснае», у якім трэба распавесці пра свой улюблёны сучасны твор і перадаць эстафету 3 дзецюкам. Гады ў рады! Вітаю вас, сябры! Сёння мы пагутарым пра кнігі, а то бок пра кнігу. Арт-сядзіба распачала ўрашняк, дзе трэба распавесці пра улюблёную кнігу, але з умовай, што яна павінна быць напісана на беларускай мове і напісаная сучаснікам, альбо перакладзеная, то бок як мая кніга пра ведзьмара. Сёння рыфмы пашлі такія. Не хвалюйцеся, спойлераў не будзе. Дык вось, гэтая кніга яна ледзь не адразу стала хайповай, калі з'явілася на пальчыках у крамах. Я яе не змог набыць, бо элементарна ў мяне не было маніі ў кішані. Ось, і я шчыра дзякую Вожыку за тое, што ён мне пазычыў гэтую кнігу. Прывітанне, Вожык, і я пакінуў на цябе спасылку ў апісанні. Ой, дзякуй вам, дзякуй вялікі. І таму, панове, падпісвайцеся на Вожыка, ён робіць досыць файны контент. Сама кніга напісаная польскім аўтарам Анджэем Сапкоўскім. І не дзіўна, што яна стала папулярнай адразу, бо яго кнігі і персанажы, як Геральт, яны папулярныя па ўсім свеце. І хачу адзначыць, што кніга яна перакладзена спадарняй Екатерынай Маціевскай. І цэлая каманда працавала над гэтай кнігай. Калі паглядзець на апошнюю старонку, адгарнуць яе, то вы пабачыце такія імёны, як Андрей Янушкевіч, Ганна Янкута, Наста Антимонік, Андрей Янушкевич. Андрей Янушкевич. Ён і адказны за выпуск, і камп'ютарны вёрстку зрабіў. Нармальна. Дызайн вокладкі зрабіў Владзіслаў Пятруччык. Вось, дарэчы, яна вельмі стылёвая, і мне таксама падабаецца. І што самае класнае, дакладней, што я вам раю, калі вы, напрыклад, незнаёмы з ведзьмаром, з гэтым сусветам, то я раю не глядзець карцінкі, малюнкі, гульні праходзіць, каб пачытаць гэтую кнігу, бо тады у вас складзецца вобраз, як выглядае галоўны герой. А тут, я хачу заўважыць, ён павярнуты спінай. Гэта, я не ведаю, навошта гэта зроблена, з якой мэтай дызайнерам, але я бачу ў гэтым сэнс у тым, што каб вы ўключылі фантазію, каб Геральт, ён стаў для вас менавіта тым, кім вы яго створыце. І зразумела, што я ведаю, як ён выглядае. Вось, напрыклад, выйшаў серыял, вось там ён адзін, у гульне ён іншы, і вось я уяўляю яго неяк так. Але калі вы чытаеце, вы калі пагружаецеся ў чытанне і вы чытаеце пра астатніх персанажаў, якія ёсць у гэтай кнізе, то вы уяўляеце неяк па-свойму. Ну вось, «Ведзьмар. Апошняе жаданне». Гэта першая кніга з гэтага цыкла, якая складаецца з 7 навел, і яна пра Геральта з Рывіі. Геральт, ён з'яўляецца ведзьмаром. Ведзьмары гэта такія найміты, якія за грошы забіваюць пачвараў, але з улікам таго, што гэтыя пачвары не маюць свядомасці, бо ў кніжным сусвеце Геральда ёсць пачвары са свядомасцю, так, і такое бывае. І гэта бывае ў нашым свеце, вось. Бо адкуль з'яўляецца пачвара ў гэтым свеце? Там існуюць друіды, існуюць чараўнікі, якія карацей, шкодзяць. Такія гарэзы, якія могуць там ператварыць звычайных людзей у пачвараў. І тут і гэта сустракаецца. І зразумела, што чалавека, якога ператварылі ў пачвару, яго Геральт не будзе забіваць. Наш галоўны герой... Наш галоўны герой... І Геральт жыве ў тым часе, калі пачвараў стала значна менш, чым тады, калі з'явіўся першы ведзьмар у кніжным свеце. Працы стала менш, плаціць сталі менш, і Геральт шлёндаецца там-сям, каб знайсці працу. Тым не менш, ён прыгоды знаходзіць, прычым вельмі эпічныя.
Я жадаю адзначыць, што Геральт ён такі досыць прывабны персанаж, ён такі халаднакроўны, ён безэмацыйны, але ён досыць адданы. І ён абавязкова дапаможа тым, хто яму сапраўды важны. Пераклад гэтай кнігі мне вельмі спадабаўся, бо я значна папоўніў свой вокабуляр такімі словамі, як, напрыклад, велебны, ліхвяр, скаланаць, акрыяе, весцірэй, бамбіза, негеглы, штокольвік, рыхтык. Вось, напішыце ў каментарах, ці вы ведаеце пераклад гэтых словаў альбо значэнне. А яшчэ я знайшоў шмат цікавых фразеалагізмаў кшталту даўгарту. Гэта як безанаўліць, дыхту даць, даць, як каню сечкі. Ну, я спадзяюся, што вы зразумелі. І там ёсць такія цікавыя фразеалагізмы, як курчы бралі, за гостем толькі пыл курыўся, занурыўся ў думках. А таксама там, акрамя фразеалагізмаў, ёсць вельмі эпічныя выразы. А цяпер увага. Рабак з цябе, як з казіны сракі труба. Гэта, ведаеце, гэта мне нагадала палескі лаянкі кшталту. Вось, напрыклад, ёсць лаянка «Дрын табе ў вочы! Блямба!» Вельмі так прышпільна гучыць, ну, сапраўды. І вось менавіта дзякуючы такім момантам ёсць прага чытаць далей, бо я, напрыклад, калі чытаю кнігі, я чытаю там па 15 старонак і то ледзь-ледзь. Я наўпрост прымушаю сябе чытаць вось гэты 15 старонак. А тут я прачытаў за раз там, па-мойму, 100 старонак. Гэта за адзін дзень недзе там я чытаў, вось там сям вось ехаў, чытаў, сидзеў, чытаў, дома прыехаў, чытаў. Гэта улічваючы той факт, што тут усяго, па-мойму, 340 старонак. І вельмі шкада, што баўленне часу з гэтай кнігай ён беспаваротна мінае ў мінулае. Бо я ўдзячны той камандзе, якая пераклала гэту кнігу, а таксама вожыку, які мне яе пазычыў, не таму, што гэта кніга са старонкамі, з паперы, а таму, што яна мне падарыла эмоцыі, якія я пачуў, калі я чытаў гэтую кнігу, калі я чытаў пра Геральта, пра яго прыгоды, пра вельмі шмат такіх пацешных момантаў, вельмі шмат фразеалагізмаў. Я ўдзячны за тое, што я папоўніў свой вокабуляр, бо вельмі шмат тут цікавых словаў, як вось рыхтык, весцірэй, завадатар, вось. І ты чытаеш, і галоўнае, дарэчы, гэтыя словы адразу выпісваць. Вось я ўжо 2 гады размаўляю і размаўляю штодзённа, але мой вокабуляр, ён, ну, не такі вялікі. Я многіх словаў, нават элементарных, я яшчэ не ведаю. І я лічу, што гэта нармальна, вось. І галоўнае зразумець, што трэба вось гэтую пустэльчу, дзе не хапае словаў, проста яе запоўніць. І дзякуючы вось гэтым кнігам, як «Вядзьмар», перакладзены Кацярынай Маціеўскай, як беларуская класіка, вось асабліва беларуская класіка, вось, як, напрыклад, Караткевіч, дзякуючы вось гэтым кнігам, можна навучыцца вельмі прыгожа размаўляць. І менавіта для таго, каб вы атрымалі гэтыя эмоцыі, каб таксама знайшлі новыя словы, фразеалагізмы і выразы, і нават лаянку, я раю вам пачытаць вось пра Геральда з Рывіі, ведзьмара, які знішае пачвару. Чытайце сучасныя беларускія кніжкі, дзецюкі, перакладзеныя кніжкі на беларускую мову, вось асабліва перакладзеныя, таму што я разумею, што многім можа быць класіка нецікавая. І для гэтага ёсць пераклады, як, напрыклад, тут. Вось нават гэта выдавецтва, яно рыхтуе 6 кнігаў, якія яны перакладваюць. Ну і, канешне, перадаю сваім гледачам таксама эстафету напісаць пост альбо сторыс пра вашу улюблёную кнігу, менавіта сучасную, альбо пераклад, вось як, напрыклад, «Вядзьмар». Ну і, канешне, ставце хэштэг «Сучаснае слова», каб астатнія людзі, у тым ліку і я, маглі пачытаць вас, падпісацца, ну і пакінуць каментары. Дай прыбудзе з вамі беларуская літаратура.